Вы хочаце ведаць 3 прычыны, якія б зматывавалі вас паслухаць паэму Якуба Коласа «Новая зямля». Але справа ў тым, што іх немагчыма назваць. Ніяк немагчыма вылучыць толькі 3 прычыны з сотні, па якіх вось ужо 100 год беларусы чытаюць, вучаць на памяць, перапісваюць і перачытваюць гэты легендарны твор. Але добра, давайце паспрабуем. Першае. У «Новай зямлі» занатаваны генетычны код нашай нацыі, шыфр, якім вычэрпваецца любы беларускі план дзеянняў. Другая. У ім прапісаныя ўсе тыя сілы, якія шкодзяць кожнаму з нас на шляху да мэты. Трэцяе. Кожны з нас мусіць сваім жыццём перапісаць новую зямлю наноў, бо ў Коласа ўсё канчаецца блага, а трэба, каб скончылася добра. А як напісаць добры фінал беларускай мары, не ведаючы яе пачатак? Вось і я кажу, ніяк.